Гэта лепш за самую каштоўную маёмасць. Няхай узрадуецца той, хто стаў прычынай для іншых прыняць іслам. Бо абраны пасланнік сказаў Алі ібн Абу Талібу, калі яны хацелі заваяваць Хайбар: «Калі Аллах праз цябе накіруе на прямы шлях хоць аднаго чалавека, то гэта будзе лепш для цябе, чым валоданне чырвонымі вярблюдамі». Настаўленне на прямы шлях аднаго мужчыны ці адной жанчыны з'яўляюцца лепш, чым набыць самую каштоўную маёмасць. Так няхай мусульманін спадзяецца на ўзнагароду за тое, што стане прычынай выратавання іншых ад агню пекла, заклікаючы іх да рэлігіі іслам, рэлігіі ісціны, пра якую Аллах сказаў: «Ад таго, хто шукае іншую рэлігію апроч